З беларускай шчырай мовай ладзяць нашы галасы. Эх, пяюцца самі словы. Бусел, верасень, лясы. З Кацярынай Аляксеўнай цікава. Не злуецца, не крычыць. Мы як быццам для забавы разам вучымся лічыць. А бяжым на перапынак, чуюць хлопчыкі наказ. Паважайце вы дзяўчынак, будуць паважаць і вас. Падрасту і ўсё згадаю, вашых слоў мне не забыць. Дзеці, кожнаму жадаю чалавекам добрым быць. У няшчасці друг далёкі трапіў у бяду сусед. Не глядзі спакойна збоку, памажы яму як след. Адкрываю школа цуды мне і ўсім маім сябрам. Калі-небудзь, можа, буду